Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 11, у якім сюжэт становіцца яшчэ больш заблытаным. Нанёсшы візіт спадару да Трэвілю, задуменны д'Артаньян адправіўся дадому самым доўгім шляхам. Пра што думаў д'Артаньян, калі вось так ішоў, гледзячы на зоркі і часам уздыхаючы, часам усміхаючыся. Ён думаў аб спадарыні Банасье. Для будучага мушкецёра маладая жанчына была амаль ідэалам кахання. Прыгожанькая, загадкавая, яна была пасвечаная амаль ва ўсе прыдворныя таямніцы. На яе прыемных рысах твару адбівалася такая чароўная сур'ёзнасць, што можна было выказаць здагадку, што яна не засталася зусім абыякавай. А гэта захапляльнае зачараванне для пачаткоўцаў у каханні. Больш за тое, д'Артаньян вырваў яе з рук дэманаў, якія хацелі абшукаць яе і жорстка з ёй абысціся. І гэтая важная паслухаць парадзіла паміж імі адно з тых пачуццяў падзякі, якія так лёгка прымаюць больш далікатны характар. Д'Артаньян ужо ўяўляў сабе, так імклівы палёт нашых хмар на крылах уяўлення, як да яго звяртаецца пасыльны ад маладой жанчыны, які прыносіць яму якую-небудзь запіску аб сустрэчы, залаты ланцужок або брыльянт. Мы ўжо бачылі, што маладыя кавалеры без сораму атрымлівалі падарункі ад свайго караля. Дадамо, што ў тыя часы распушчанай маралі у іх не было большай далікатнасці ў адносінах да палюбоўніц, і што апошнія амаль заўсёды пакідалі ім каштоўныя і даўгавечныя ўспаміны, як быццам яны спрабавалі пераадолець далікатнасць сваіх пачуццяў коштам сваіх падарункаў. Не чырванеючы, мужчыны пракладалі сабе шлях у гэтым свеце дзякуючы таму, што жанчыны чырванелі. Тыя з жанчын, што былі выключна прыгожымі, аддавалі сваю прыгажосць, адкуль без сумневу і пайшла прыказка: самая прыгожая дзяўчына ў свеце можа аддаць толькі тое, што ў яе ёсць. Тыя з жанчын, што былі багатымі, у дадатак аддавалі частку сваіх грошай. І можна прывесці велізарную колькасць герояў таго слаўнага перыяду, якія ні за што не атрымалі б ні сваіх шпор, ні перамог у бітвах, калі б у іх не было больш-менш прыстойнага кашалька, які іх палюбоўніца прывязала да сядла. У д'Артаньяна яшчэ не было нічога. Але правінцыйная сарамлівасць, гэты лёгкі налёт, гэтая эфемерная кветка, гэты пушок персіка развеялася па ветры дзякуючы невялікім радам, якія тры мушкецёры давалі свайму сябру. Д'Артаньян, стаўшы ахвярай дзіўных звычаяў таго часу, лічыў, што знаходзіцца ў Парыжы, як у паходзе, не больш і не менш, чым калі б ён быў у Фландрыі. Іспанія там, жанчыны тут. Паўсюль быў вораг, з якім трэба было змагацца, была кантрыбуцыя, якую належала накласці. Але трэба сказаць, што ў сапраўдны момант д'Артаньянам кіравала пачуццё значна больш высакароднае і бескарыслівае. Галантарэйшчык сказаў, што ён багаты. Малады чалавек лёгка мог здагадацца пра гэта, маючы справу з такім слабым чалавекам, як спадар Банасье. Але ўсё гэта ніколькі не паўплывала на тыя пачуцці, якія ўспыхнулі ў ім пры сустрэчы з гаспадарыняй Банасье. І любоў, якая зарадзілася ў яго сэрцы, была амаль зусім чужая якой-небудзь карысці. Мы кажам амаль, бо думка пра тое, што прыгожая, ветлая і дасціпная маладая жанчына, да таго ж багатая, не перашкаджае захапленню і нават наадварот, узмацняе яго. У багацці існуе мноства арыстакратычных клопатаў і капрызаў, якія ў вышэйшай ступені прыстойныя прыгажосці. Тонкія белыя панчохі, карункавы каўнерык, прыгожы туфлік на ножцы, вытанчаная стужачка ў валасах не робяць непрыгожую жанчыну прыгожай, але яны робяць прыгожую жанчыну яшчэ больш прыгожай, не лічачы рук, якія ад усяго гэтага выйграюць, асабліва ў жанчын. Каб быць прыгожай, трэба быць бяздзейнай. Да таго ж д'Артаньян, як вядома чытачу, ад якога мы не хавалі стану д'Артаньяна, не быў мільянерам. Ён спадзяваўся калі-небудзь стаць заможным, але час, на які ён у думках разлічваў для гэтай шчаслівай перамены, быў яшчэ вельмі далёка. А да моманту, калі палюбоўнік стане багатым, яму сумна бачыць, што любімая жанчына сумуе па тых тысячах дробязяў, якія складаюць жаночае шчасце, і разумець, што ён не ў стане даць ёй гэтыя тысячы дробязяў. Прынамсі, калі жанчына багатая, а палюбоўнік не,
тое, што ён не можа прапанаваць, яна купляе сама. І хоць звычайна яна дазваляе сабе гэтую раскошу на грошы мужа, падзяка за гэта рэдка вяртаецца да яго. Д'Артаньян, які рыхтаваўся стаць самым далікатным з палюбоўнікаў, быў у той жа час вельмі адданым сябрам. У разгар сваіх любоўных прыгод, у дачыненні да жонкі галантарэйшчыка, ён не забываў пра сваіх сяброў. Спадарня Банасье была менавіта той жанчынай, з якой можна было шпацыраваць па вуліцы Сен-Дэні або па кірмашы Сен-Жермен у кампаніі Атоса, Партоса і Араміса. Тады можна было падтрымліваць асалоду чароўнымі маленькімі вечарамі, на якіх, з аднаго боку, можна было б дакрануцца да рукі сябара, а з другога да нагі палюбоўніцы. Акрамя таго, у экстранных выпадках, у вельмі цяжкіх сітуацыях Д'Артаньян мог стаць выратавальнікам сваіх сяброў, дзякуючы сувязям з спадарняй Банасье. А што спадар Банасье, якога Д'Артаньян штурхнуў у рукі афіцэраў, гучна адрокся ад яго, хоць шэптам абяцаў выратаваць? Мы вымушаны прызнацца нашым чытачам, што Д'Артаньян ні ў якім разе не думаў пра яго, а калі і думаў, толькі для таго, каб сказаць сабе, што яму вельмі добра там, дзе ён ёсць, дзе б гэта ні было. Каханне самае эгаістычнае з усіх пачуццяў. Але няхай нашы чытачы супакояцца. Калі Д'Артаньян забыўся пра свайго гаспадара або зрабіў выгляд, што забыўся пра яго, з тым апраўданнем, што не ведае, куды яго панеслі, мы яго не забылі і ведаем, дзе ён знаходзіцца. Але пакуль давайце паступім так, як паступіў гасконец. Аб яго гаспадару мы пагаворым пазней. Д'Артаньян, разважаючы пра свае будучыя любоўныя прыгоды, любуючыся выдатнай ноччу і усміхаючыся зоркам, падняўся па вуліцы Шэршэ-Мідзі або Шэс-Мідзі, як яна тады называлася. Апынуўшыся ў квартале, дзе жыў Араміс, ён вырашыў наведаць свайго сябра, каб растлумачыць матывы, якія заахвоцілі яго паслаць планшэ з просьбай неадкладна прыбыць у пастку. Калі б Араміс быў дома, калі планшэ прыйшоў да яго, ён, несумненна, паспяшаўся б на вуліцу, дзе жыў Д'Артаньян, і не знайшоў бы там нікога, акрамя двух іншых сваіх спадарожнікаў. Яны, магчыма, не змаглі б зразумець, што ўсё гэта значыць. Гэтая таямніца патрабавала тлумачэння, прынамсі так думаў Д'Артаньян. Ён таксама вырашыў, што гэта зручны выпадак пагаварыць пра цудоўную спадарню Банасье, якая ўжо панавала ў яго галаве, калі яшчэ не ў сэрцы. Мы ніколі не павінны чакаць разважлівасці ад першага кахання. Першае каханне суправаджаецца такой празмернай радасцю, што, калі не даць радасці выплюхнуцца праз край, яна задушыць вас. Вось ужо 2 гадзіны, як у Парыжы сцямнела, ён здаваўся пустыняй. Усе гадзіннікі Сен-Жерменскага прадмесця прабілі 11. Надвор'е стаяла цудоўнае. Д'Артаньян ішоў па завулку ў тым месцы, дзе цяпер знаходзіцца вуліца Дэ-Сас, удыхаючы пахучыя водары, якія прыносіў вецер з вуліцы Важэрар, якія падымаліся з садоў, асвяжаных вячэрняй расой і начным ветрыкам. Здалёку даносіліся заглушаныя добрымі аканіцамі песні п'яніц, якія забаўляліся ў карчмах, якіх было шмат на гэтай вуліцы. Дайшоўшы да канца завулка, Д'Артаньян павярнуў налева. Дом, у якім жыў Араміс, знаходзіўся паміж вуліцамі Касет і Сарвандоня. Д'Артаньян мінуў вуліцу Касет і ўжо ўбачыў дзвер дома свайго сябра, зацененую густымі зараснікамі платанаў, якія ўтварылі шырокую арку насупраць фасада, як раптам заўважыў нешта падобнае на цень, што мільганула з боку вуліцы Сарвандоня. Гэтае нешта было закутана ў плашч, і Д'Артаньян спачатку падумаў, што гэта мужчына, але па мініяцюрнасці фігуры, няўпэўненай хадзе і нерашучасці кроку, ён неўзабаве зразумеў, што гэта жанчына. Далей гэтая жанчына, нібы неўпэўненая ў тым, які дом яна шукае, падняла вочы, каб агледзецца. Спынілася, пайшла назад, а затым зноў вярнулася. Д'Артаньян быў збянтэжаны. Ці не пайсці мне і ці не прапанаваць ёй свае паслугі? Падумаў ён. Мяркуючы па хадзе, яна, мусіць, маладая. Магчыма, яна прыгожая. Але жанчына, якая блукае па вуліцах у такую гадзіну, рызыкуе выйсці на вуліцу толькі для таго, каб сустрэцца са сваім каханым. Калі я перашкоджу прызначанаму спатканню, гэта будзе не лепшым спосабам завязаць знаёмства. Тым часам маладая жанчына працягвала рухацца наперад, лічачы дамы і вокны. Гэта было недоўгім, не цяжкім заняткам.
У гэтай частцы вуліцы было ўсяго 3 дамы, і толькі 2 вокны выходзілі на дарогу, адно з якіх знаходзілася ў павільёне, размешчаным паралельна таму, які займаў Араміс, а іншае належала самому Арамісу. «Божа мой!» — сказаў сабе д'Артаньян, успомніўшы пра пляменніцу багаслова. «Божа мой! Было б смешна, калі б гэтая запозненая галубка адправілася на пошукі дома нашага сябра. Але, клянуся душой, гэта выглядае менавіта так. Ах, мой дарагі Араміс, гэтым разам я цябе раскрыю!» І д'Артаньян, скурчыўшыся як мага больш, схаваўся на самым цёмным баку вуліцы за каменнай лавай, якая стаяла ў глыбіні нішы. Маладая жанчына працягвала набліжацца, і ў дадатак да лёгкасці яе кроку, якая выдавала яе, яна злёгку кашлянула, прадэманстраваўшы свой прыемны голас. Д'Артаньян палічыў гэта пакашліванне сігналам. Ці то на гэты сігнал было адказана такім жа сігналам, ці то, нарэшце, яна і без старонняй дапамогі вызначыла, што дасягнула мяты, толькі жанчына раптам рашуча накіравалася да акна Араміса і тройчы з раўнамернымі прамежкамі пастукала сагнутым пальцам у ставень. «Усё гэта вельмі міла, дарагі Араміс!» — прамармытаў д'Артаньян. «Ах, спадар крывадушнік, цяпер я разумею, як вы вывучаеце тэалогію». Не паспелі прагучаць 3 ўдары, як унутраныя шторы адкрыліся, і скрозь шкло прабілася святло. «Ах, ах!» — сказаў сабе д'Артаньян. «Не праз дзверы, а праз вокны? А, гэта візіту чакалі. Мы ўбачым, як адчыняцца вокны, і дама апынецца ўнутры. Вельмі прыгожа». Але, да вялікага здзіўлення д'Артаньяна, аканіцы заставаліся зачыненымі. Больш за тое, святло, бліснуўшы на імгненне, знікла і ўсё зноў пагрузілася ў змрок. Д'Артаньян падумаў, што доўга гэта працягвацца не можа, і працягваў глядзець ва ўсе вочы і слухаць ва ўсе вушы. Ён меў рацыю. Праз некалькі секунд унутры пачуліся 2 рэзкія грукі. Маладая жанчына на вуліцы адказала лёгкім стукам, і аканіца злёгку прыадчынілася. На жаль, крыніца святла была перанесена ў іншы пакой. Але вочы маладога чалавека паспелі прывыкнуць да цемры. Акрамя таго, як сцвярджаецца, вочы гасконцаў, падобна кацінам, валодаюць здольнасцю бачыць у цемры. Затым д'Артаньян убачыў, што маладая жанчына дастала з кішэні белы прадмет, які яна хутка разгарнула і які меў форму насоўкі. Яна прымусіла свайго суразмоўцу паглядзець на кут гэтага разгорнутага прадмета. Гэта адразу нагадала д'Артаньяну пра насоўку, якую ён знайшоў ля ног спадарні Банасье, і насоўку, якую ён выцягнуў з-пад ног Араміса. Што, чорт вазьмі, можа азначаць гэтая насоўка? Д'Артаньян, стоячы на сваім месцы, не мог разглядзець твару Араміса. Мы кажам Араміса, таму што малады чалавек не сумняваўся, што менавіта яго сябар вёў гэты дыялог знутры з дамай, якая стаяла звонку. Цікаўнасць узяла верх над разважлівасцю. Скарыстаўшыся тым, што невядомыя былі занятыя разглядваннем насоўкі, ён выслізнуў са сваёй хованкі і хутка, як маланка, але ступаючы з асцярожнасцю, падбег да кута сцяны, адкуль мог бачыць усё, што адбываецца. Атрымаўшы гэтую перавагу, д'Артаньян ледзь не ўскрыкнуў ад здзіўлення. З начной госцяй размаўляў не Араміс, а жанчына. Д'Артаньян, аднак, мог бачыць дастаткова, каб разглядзець форму яе адзення, але не настолькі, каб адрозніць рысы яе твару. У той жа час жанчына, якая знаходзілася ўнутры, дастала з кішэні другую насоўку і замяніла яе на тую, якую ёй толькі што паказалі. Затым абедзве жанчыны абмяняліся некалькімі словамі. Нарэшце ставень зачыніўся. Жанчына, якая стаяла перад вакном, павярнулася і перайшла ў 4 кроках ад д'Артаньяна, апусціўшы капюшон сваёй мантыі. Але гэтая засцярога была не своечасовай. Д'Артаньян ужо пазнаў спадарню Банасье. Спадарня Банасье. Падазрэнне, што гэта яна, прыйшло ў галаву д'Артаньяну, калі яна дастала насоўку. Але якая была верагоднасць таго, што спадарня Банасье, якая паслала за спадаром Лапортам, каб яе зноў даставілі ў Лувр, павінна была насіцца па вуліцах Парыжа а палове 12-й ночы, рызыкуючы быць выкрадзенай у другі раз. Значыць, гэта, павінна быць, была важная справа,
А што можа быць важней за ўсё для 25гадовай жанчыны? Каханне. Але ці падвяргала яна сабе такім небяспекам пра свае справы ці з-за кагосьці іншага? Гэта пытанне задаў сабе малады чалавек, якога ўжо раздзіраў дэман рэўнасці, хоць у душы ён быў ні больш ні менш, як прызнаным палюбоўнікам. Існаваў вельмі просты спосаб даведацца, куды накіроўваецца спадарня Банасье. Пайсці за ёй. Гэты спосаб быў настолькі просты, што Д'Артаньян скарыстаўся ім цалкам натуральна і інстынктыўна. Але пры выхадзе маладога чалавека, які аддзяліўся ад сцяны, як статуя, якая выходзіць са сваёй нішы, і пры гуку крокаў, якія раздаліся ў яе за спіной, спадарня Банасье ціхенька ўскрыкнула і пачала ўцякаць. Д'Артаньян кінуўся наўздагон. Яму не склала працы дагнаць жанчыну, якая спрабавала хавацца ў плашчы. Ён параўняўся з ёю перш, чым яна прабегла траціну вуліцы. Няшчасная жанчына была змучаная не стомленасцю, а жахам, і калі Д'Артаньян паклаў руку ёй на плячо, яна апусцілася на адно калена і здушным голасам усклікнула: «Забіце мяне, калі ласка, вы нічога не даведаецеся!» Д'Артаньян прыўзняў яе, абняўшы за талію, але адчуўшы па яе вазе, што яна вось-вось страціць прытомнасць, паспяшаўся супакоіць яе запэўненнямі ў сваёй адданасці. Гэтыя запэўніванні нічога не значылі для спадарні Банасье, таму што падобныя заявы могуць быць зробленыя з самымі благімі намерамі на свеце, але ў голасе было ўсё. Спадарні Банасье здарылося, што яна пазнала гэты голас. Яна адкрыла вочы, кінула хуткі погляд на чалавека, які так напалохаў яе, і адразу зразумеўшы, што гэта Д'Артаньян, ускрыкнула ад радасці. «Ах, гэта вы! Дзякуй Богу, дзякуй Богу!» «Так, гэта я», — сказаў Д'Артаньян. «Гэта я, якога Бог паслаў прыглядаць за вамі». «З такім намерам вы рушылі ўслед за мной?» — спытала маладая жанчына з какетлівай усмешкай, чый некалькі жартаўлівы характар зноў пачаў аказваць свой уплыў, і ў якой знік усялякі страх з таго моманту, як яна пазнала таго, каго раней лічыла ворагам. «Не», — сказаў Д'Артаньян. «Не, я прызнаюся ў гэтым. Гэта быў шанец, які быў кінуты мне на дарозе. Я бачыў, як жанчына стукаецца ў акно аднаго з маіх сяброў». «Аднаго з сяброў?» — перапыніла спадарня Банасье. «Без сумневу, Араміс — адзін з маіх лепшых сяброў». «Араміс? Хто ён такі?» Ну ж, вы ж не скажаце мне, што не ведаеце Араміса?» «Я ўпершыню чую, як прамаўляюць яго імя». «Значыць, вы ўпершыню апынуліся ў гэтым доме?» «Несумненна». «І вы не ведалі, што ў ім жыў малады чалавек?» «Не ведала». «Мушкецёр?» «Не, вядома». «Значыць, вы прыйшлі шукаць не яго?» «Не ў найменшай ступені. Акрамя таго, вы, напэўна, заўважылі, што чалавек, з якім я размаўляла, была жанчына». «Гэта праўда, але гэтая жанчына сябар Араміса». «Я нічога пра гэта не ведаю». «Паколькі яна жыве з ім?» «Гэта мяне не тычыцца». «Але хто яна такая?» «Ах, гэта не мой сакрэт». «Мая дарагая спадарня Банасье, вы чароўная, але вы адна самая з загадкавых жанчын». «Хіба я ад гэтага прайграю?» «Не, наадварот, вы чароўная. Дайце мне вашу руку». «З найвялікшым задавальненнем. А цяпер?» «А цяпер праводзіце мяне». «Куды?» «Туды, куды я накіроўваюся». «Але куды вы накіроўваецеся?» «Вы ўбачыце, таму што пакіньце мяне каля дзвярэй». «Мне пачакаць?» «Гэта бескарысна». «Вы, значыць, будзеце вяртацца не адна?» «Быць можа так, быць можа не». «Але асоба, якая пойдзе праводзіць вас, ці гэта будзе мужчына ці жанчына?» «Яшчэ не ведаю». «Але затое я даведаюся». «Якім чынам?» «Я пачакаю і ўбачу, з кім вы выйдзеце». «У такім выпадку бывайце». «Як так?» «Вы больш не патрэбныя мне». «Але вы самі прасілі». «Дапамогі шляхетнага чалавека, а не нагляду шпіёна». «Гэтае слова залішне жорстка». «Як называюць таго, хто сочыць за чалавекам насуперак яго волі?» «Нясціплы». «Гэтае слова залішне мякка». «Нічога не зробіш, спадарыня. Бачу, што давядзецца выконваць усе вашыя жаданні». «Чаму вы пазбавілі сябе заслугі выканаць гэтае жаданне адразу ж?» «А хіба няма заслугі ў раскаянні?» «Вы насамрэч раскайваецеся?» «І сам не ведаю.
Адно я ведаю, я гатоў выканаць усё, што вы пажадаеце. І калі вы дазволіце мне праводзіць вас да таго месца, куды вы ідзеце, і затым вы пакінеце мяне? Так. І не станеце сачыць за мной? Так. Сумленнае слова? Слова шляхціца. Тады дайце мне вашу руку і ідзем. Д'Артаньян прапанаваў руку спадарні Банасье. Яна ахвотна ўзяла яе, не то смеючыся, не то дрыжучы, і абодва пайшлі па вуліцы Дэлаар. Прыбыўшы туды, маладая жанчына, здавалася, завагалася, як і ў мінулы раз на вуліцы Важэрар. Здавалася, тым не менш, яна па некаторых прыкметах распазнала дзверы. «А цяпер, пане, — сказала яна, — тут у мяне справы. Тысяча падзяк за высакародную кампанію, якая выратавала мяне ад усіх небяспек, але не знайшоў момант стрымаць слова. І вам няма чаго будзе баяцца па вяртанні? Мне няма чаго будзе баяцца, акрамя рабаўнікоў. І гэта нічога? Што яны могуць у мяне адабраць? У мне пры сабе няма ні манеткі. Вы забыліся аб той прыгожай насоўцы з гербам. Якой? Той, якую я знайшоў у вашых ног і вярнуў. Маўчыце, неасцярожны чалавек, вы хочаце мяне знішчыць? Вы вельмі ясна бачыце, што вам усё яшчэ пагражае небяспека, паколькі адно адзінае слова прымушае вас трапятаць. І вы прызнаецеся, што калі б гэтае слово было пачута, вы былі б знішчаныя. Ну ж, васпане! Усклікнуў Д'Артаньян, схапіўшы яе за рукі і накіраваўшы на яе палкі погляд. Ну ж, будзьце велікадушней, даверцеся мне. Хіба вы не прачыталі ў маіх вачах, што ў маім сэрцы няма нічога, акрамя адданасці? Так, адказала спадарня Банасье. Таму, калі вы спытаеце пра мае сакрэты, я адкрыю іх вам, але сакрэты іншых гэта зусім іншая справа. Добра, сказаў Д'Артаньян. Я адкрыю іх, паколькі гэтыя таямніцы могуць паўплываць на ваша жыццё, яны павінны стаць маімі. Сцеражыцеся таго, што вы робіце! Усклікнула маладая жанчына такім сур'ёзным тонам, што Д'Артаньян міжволі здрыгануўся. Не ўмешвайцеся ні ў якія справы, якія вас не датычацца. Не спрабуйце дапамагаць мне ў тым, што я раблю. Я малю вас пра гэта ў імя таго пачуцця, якое вы да мяне сілкуеце, у імя паслугі, якую вы мне аказалі і якую я ніколі ў жыцці не забуду. Паверце маім словам. Не думайце больш пра мяне, я не існую больш для вас, нібы вы мяне ніколі не бачылі. Няўжо Араміс павінен рабіць тое, што і я, спадарыня? Спытаў глыбока закрануты Д'Артаньян. Пане, вы ўжо другі ці трэці раз паўтараеце гэтае імя, а я ўжо казала вам, што не ведаю яго. Вы не ведаеце чалавека, у чую дзвер вы толькі што пастукаліся? Сапраўды, спадарыня, вы лічыце мяне занадта легкаверным. Прызнайцеся, што менавіта дзеля таго, каб прымусіць мяне гаварыць, вы прыдумалі гэтую гісторыю і стварылі гэтага персанажа. Я нічога не выдумляю, спадарыня, я нічога не ствараю, я кажу толькі чыстую праўду. І вы кажаце, што ў гэтым доме жыве адзін з вашых сяброў. Я кажу гэта і паўтараю ў трэці раз. У гэтым доме жыве мой сябар, і гэты сябар Араміс. Усё гэта высветліцца пазней, прамармытала маладая жанчына. Не, пане, памаўчыце. Калі б вы маглі зазірнуць у маё сэрца, сказаў Д'Артаньян, вы прачыталі ў ім столькі цікаўнасці, што пашкадавалі б мяне, і столькі любові, што неадкладна задаволілі б маю цікаўнасць. Нам няма чаго баяцца тых, хто нас любіць. Вы так нечакана загаварылі пра каханне, спадар, сказала маладая жанчына, ківаючы галавой. Гэта таму, што любоў прыйшла да мяне раптоўна і ў першы раз, і таму, што мне ўсяго 20 гадоў. Маладая жанчына кратком зірнула на яго. Я ўжо напаў на след, працягваў Д'Артаньян. Каля 3 месяцаў таму я ледзь не задумаў дуэль з Арамісам праз насоўку, падобную на тую, што вы паказалі жанчыне ў ягоным доме. Праз насоўку, пазначаную такім жа чынам, я ўпэўнены. Спадар, сказала маладая жанчына, запэўніваю вас, вы вельмі стамляеце мне сваімі пытаннямі. Але вы, спадарыня, пры ўсёй вашай разважлівасці, падумайце, калі б вас арыштавалі з гэтай насоўкай, і гэтая насоўка была б канфіскаваная, не былі б вы скампраметаваныя? Якім чынам? Ініцыялы толькі мае. К. Б.
Констанция Бонасье. Ці Каміла де Буа Трасі. Цішыня! Яшчэ раз, цішыня! Ах, раз ужо небяспекі, якім я падвяргаюся па ўласнай волі, не могуць спыніць цябе, падумай пра тых, якім ты можаш падвергнуцца сам. Я? Так, ведаючы мяне, ты рызыкуеш трапіць у турму, рызыкуеш жыццём. Тады я вас не пакіну. Спадар Д'Артаньян! Ускрикнула маладая жанчына, умольна склаўшы рукі. У імя неба, у імя гонару салдата, у імя шляхетнай ветлівасці, сыходзьце. Вось-вось праб'е поўнач. Менавіта ў гэтую гадзіну мяне чакаюць. Спадарыня, сказаў малады чалавек, кланяючыся, я не магу адмовіць вам ні ў чым, пра што мяне просяць. Будзьце спакойныя, я сыходжу. Але вы не будзьце ісці за мной, не будзьце сачыць за мной. Я адразу вярнуся дадому. Ах, я была цалкам упэўненая, што вы добры адважны малады чалавек, сказала спадарня Бонасье. Яна працягнула яму руку, а другую паклала на дзвярны малаток маленькай дзверцы, амаль схаванай у сцяне. Д'Артаньян схапіў працягнутую яму руку і горача пацалаваў яе. Ах, лепш я вас ніколі не бачыў, усклікнуў Д'Артаньян з тым прастадушным грубіянствам, якому жанчыны часта аддаюць перавагу перад прытворнай ветлівасцю, таму што яно выдае глыбіню думак і паказвае, што пачуцці бяруць верх над розумам. Ну што ж, працягвала спадарня Бонасье амаль ласкавым голасам, паціскаючы руку Д'Артаньяну, які не адпускаў яе. Яна сказала: што ж, я не буду казаць так шмат, як вы. Тое, што страшна сёння, не можа быць страшна назаўжды. Хто ведае, калі я буду на волі, ці не змагу я здаволіць вашую цікаўнасць. А ці абяцаеце вы тое ж самае майму каханню? Усклікнуў Д'Артаньян па-за сябе ад радасці. Што тычыцца гэтага, то я не бяруся за гэтую справу. Гэта залежыць ад таго, якія пачуцці вы зможаце выклікаць. Тады сёння, спадарыня? Сёння я не магу выказаць нічога, акрамя падзякі. Ах, вы занадта абаяльныя, сумна сказаў Д'Артаньян, і злоўжываеце маёй любоўю. Не, я карыстаюся шодрасцю. Вось і ўсё. Але не сумуйце. З часам усё прыходзіць у норму. Вы робіце мяне самым шчаслівым з людзей. Не забывайце пра гэты вечар, не забывайце пра сваё абяцанне. Будзьце задаволеныя. У свой час я ўсё вспомню. А цяпер сыходзьце, сыходзьце, у імя неба. Мяне чакалі роўна апоўначы, а я спазнілася. На 5 хвілін. Так, але пры пэўных абставінах 5 хвілін – гэта 5 стагоддзяў. Калі любіш. Ну што ж, а хто табе сказаў, што мяне не было каханка? Значыць, ты чакаеш мужчыну, усклікнуў Д'Артаньян. Дыскусія пачнецца спачатку, сказала спадарня Бонасье з напаўусмешкай, у якой хавалася адценне нецярпення. Не, я сходжу назаўсёды. Я веру ў вас, і мая адданасць была б вартая усялякіх хвал, нават калі б гэтая адданасць была глупствам. Бывайце, спадарыня, бывайце. І, нібы адчуўшы ў сабе сілы вырвацца з рук, якія ён трымаў, ён кінуўся бегчы, а спадарня Бонасье пастукала, як у аканіцу, 3 разы лёгка і мерна. Дзверы адчыніліся і зноў зачыніліся. Прыгожая жонка галантрэйшчыка знікла. Д'Артаньян працягнуў свой шлях. Ён даў сабе слова не сачыць за спадарняй Бонасье. І калі б яго жыццё залежала ад таго, куды яна накіроўвалася, або ад чалавека, які павінен быў яе суправаджаць, Д'Артаньян вярнуўся бы дадому, паколькі даў такое абяцанне. Праз 5 хвілін ён быў на сваёй вуліцы. «Бедны Атос», — сказаў ён. «Ён ніколі не здагадаецца, што ўсё гэта значыць. Ён, напэўна, чакаючы мяне, заснуў, ці вярнуўся дадому, дзе даведаўся, што там была жанчына. Урэшце, працягваў Д'Артаньян, з Арамісам, несумненна, быў адзін з іх. Усё гэта вельмі дзіўна, і мне цікава даведацца, чым усё гэта скончыцца». «Дрэнна, пане, дрэнна!» пачуўся голас, у якім малады чалавек даведаўся голас Планшэ, таму што, разважаючы ўслых, як гэта робяць вельмі заклапочаныя людзі, ён увайшоў у завулак, у канцы якога была лесвіца, якая вяла ў яго пакой. «Дрэнна? Што ты хочаш гэтым сказаць, ідыёт?» – спытаў Д'Артаньян. «Што здарылася?» «Усякія няшчасці». «Якія?» «Па-першае, спадар Атос арыштаваны». «Арыштаваны? Атос арыштаваны?
За што? Яго знайшлі ў вашай кватэры, яго прынялі за вас. А кім ён быў арыштаваны? Ахоўнікамі, якіх правялі людзі ў чорным, якіх вы звярнулі ва ўцёкі. Чаму я не назваў ім свайго імя? Чаму я не сказаў ім, што нічога не ведае пра гэтую справу? Ён пастараўся гэтага не рабіць, спадар. Наадварот, ён падышоў да мяне і сказаў: у дадзены момант свабода патрэбна вашаму гаспадару, а не мне, паколькі ён ведае ўсё, а я нічога. Яны павераць, што ён арыштаваны, і гэта дасць яму час. Праз 3 дні я раскажу ім, хто я такі, і яны не змогуць мяне не адпусціць. Брава, Атос, высакароднае сэрца! Прамармытаў д'Артаньян. Я добра яго ведаю. І што ж зрабілі афіцэры? Чацвёра павезлі яго, не ведаю куды, у Бастылію або ў форт Левек. Двое засталіся з людзьмі ў чорным, якія глядзелі ўсе памяшканні і забралі ўсе паперы. Двое апошніх падчас гэтага агляду паставілі варту каля дзвярэй. Затым, калі ўсё скончылася, яны сышлі, пакінуўшы дом пустым і безабаронным. А Партос і Араміс? Я не змог іх знайсці, яны не прыйшлі. Але яны могуць прыйсці ў любы момант, бо вы перадалі, што я іх чакаю. Так, пане. Ну тады не рухайся з месца. Калі яны прыйдуць, раскажы ім, што здарылася. Хай пачакаюць мяне на Пом-дэ-Пен. Тут будзе небяспечна, за домам могуць назіраць. Я збегаю да спадара да Трывіля, раскажу яму ўсё гэта і сустрэнуся з імі там. Вельмі добра, пане, сказаў Планшэ. Але вы застанецеся, вы не баіцеся? Спытаў д'Артаньян, вяртаючыся, каб падбадзёрыць свайго лёкая. Супакойцеся, пане, сказаў Планшэ. Вы мяне яшчэ не ведаеце. Я адважны, калі бяруся за справу. Усё толькі пачынаецца. Акрамя таго, я пікардзіец. Значыць, усё зразумела, сказаў д'Артаньян. Вы хутчэй аддасце перавагу быць забітым, чым пакінуць сваю пасаду. Так, пане, я гатовы на ўсё, каб даказаць пану, як я да яго прывязаны. Добра, сказаў сабе д'Артаньян. Падобна на тое, што метад, які я ўжыў да гэтага хлопца, быў самы лепшы. Я скарыстаюся ім яшчэ раз пры выпадку. І з усёй хуткасцю сваіх ног, ужо трохі стомленых дзённымі шпацырамі, д'Артаньян накіраваўся да спадара да Трывіля. Спадара да Трывіля не было дома. Яго рота несла варту ў Лууры, і ён быў са сваёй ротай. Неабходна было знайсці да Трывіля і паведаміць яму пра тое, што адбываецца. Д'Артаньян вырашыў паспрабаваць пранікнуць у Лур. Яго форма гвардзейца спадара Дэзесара павінна была быць яго пашпартам. Таму ён спусціўся па вуліцы да Пюціс-Агюстэ і дайшоў да набярэжнай, каб перайсці па новым мосце. Спачатку ў яго ўзнікла думка пераправіцца на пароме, але дабраўшыся да берага ракі, ён машынальна сунуў руку ў кішэню і выявіў, што ў яго няма грошай, каб заплаціць за гэта. Дайшоўшы да канца вуліцы Гінега, ён убачыў 2 чалавек, якія выходзілі з вуліцы Дэфін, знешнасць якіх яго вельмі ўразіла. З 2 чалавек, якія складалі гэтую групу, адзін быў мужчынам, а іншая жанчынай. У жанчыны былі абрысы спадарні Банасье, а чалавек быў так падобны на Араміса, што яго можна было прыняць за яго. Акрамя таго, на жанчыне быў той самы чорны плашч, абрысы якога д'Артаньян усё яшчэ мог упомніць па вуліцах Важэрар і Арп. Больш за тое, на мужчыне была форма мушкецёра. На жанчыне быў насунуты капюшон, а мужчына прыціскаў да твару насоўку. Абодва, як паказвала гэтая падвойная мера засцярогі, былі зацікаўленыя ў тым, каб іх не пазналі. Яны пайшлі па мосце. Гэта была дарога д'Артаньяна, калі ён накіроўваўся ў Лур. Д'Артаньян рушыў услед за імі. Не прайшоў ён і 20 крокаў, як пераканаўся, што гэтая жанчына сапраўды была спадарня Банасье, і што гэтым чалавекам быў Араміс. У гэты момант ён адчуў, як усе падазрэнні, звязаныя з рэўнасцю, ахапілі яго сэрца. Ён адчуў, што яго здрадзілі ўдвая, з боку сябра і з боку той, якую ён ужо любіў як палюбоўніцу. Спадарня Банасье заявіла яму, клянучыся ўсімі багамі, што яна не ведае Араміса, і праз чвэрць гадзіны пасля гэтай заявы ён убачыў, як яна ішла пад руку з Арамісам. Д'Артаньяну і ў галаву не прыйшло, што ён знаёмы з прыгожай жонкай галантарэйшчыка ўсяго 3 гадзіны, што яна нічым не абавязаная яму, акрамя невялікай падзякі за тое, што ён пазбавіў яе ад людзей у чорным, якія хацелі яе выкрасці, і што яна нічога яму не абяцала.
Ён лічыў сябе абражаным, здраджаным і абсмяяным палюбоўнікам. Кроў і гнеў прылілі да яго твару. Ён быў поўны рашучасці разгадаць таямніцу. Тым часам мужчына і жанчына зразумелі, што за імі назіраюць, і паскорылі крок. Д'Артаньян адважыўся. Ён прайшоў міма іх, затым вярнуўся, каб сустрэцца з імі якраз пад ліхтаром, які асвятляў усю гэтую частку моста. Д'Артаньян спыніўся перад імі, і яны спыніліся перад ім. «Што вам заўгодна, пане?» — спытаў мушкецёр, адыходзячы на крок, з замежным акцэнтам, які даказаў Д'Артаньяну, што ён памыліўся ў адной са сваіх здагадак. «Гэта не Араміс!» — усклікнуў ён. «Не, пане, гэта не Араміс. Па вашым воклічы я зразумеў, што вы прынялі мяне за іншага і прашу прабачэння». «Вы даруеце мне?» — усклікнуў Д'Артаньян. «Так», — адказаў незнаёмы. «У такім выпадку дазвольце мне прайсці далей, паколькі вам няма чаго рабіць са мной». «Вы маеце рацыю, пане, мне няма чаго рабіць з вамі, але што з спадарняй?» «Са спадарняй? Вы яе не ведаеце», — адказаў незнаёмы. «Вы памыляецеся, пане, я ведаю яе вельмі добра». «Ах!» — сказала спадарня Банасье з папрокам у голасе. «Ах, спадар, вы далі мне абяцанне салдата і слова шляхціца. Я спадзявалася, што змагу на гэта спадзявацца». «А вы, спадарыня, вы...» — збянтэжана пралепятаў Д'Артаньян. «Вы абяцалі мне...» «Абапрыцеся на маю руку, васпане!» — вымовіў іншаземец. «І хадзем далей!» Д'Артаньян, аглушаны, разгублены, працягваў стаяць, скрыжаваўшы рукі на грудзях, перад спадарняй Банасье і яе спадарожнікам. Мушкецёр ступіў наперад і рукой адхіліў Д'Артаньяна. Д'Артаньян, адскочыўшы назад, выхапіў шпагу. Іншаземец з хуткасцю маланкі выхапіў сваю. «У імя неба, мілорд!» — усклікнула спадарня Банасье, кінуўшыся паміж дуэлянтамі і схапіўшы іх шпагі. «Мілорд?» — усклікнуў Д'Артаньян, азорны раптоўнай ідэяй. «Мілорд, прабачце, пане, але вы не...» «Мілорд герцаг Бекінгем», — напаўголасу сказала спадарня Банасье. «І цяпер вы можаце пагубіць нас усіх». «Мілорд, спадарня, я прашу ў вас сотні выбачэнняў. Але я люблю яе, мілорд, і быў раўнівы. Вы ведаеце, што значыць кахаць, пане. Прабачце мяне, а затым скажыце, як я магу рызыкаваць сваім жыццём, каб служыць вашай светласці?» «Вы адважны малады чалавек», — сказаў Бекінгем, працягваючы руку Д'Артаньяну, які паважна паціснуў яе. «Вы прапануеце мне свае паслугі, і я прымаю іх з такой жа шчырасцю. Ідзіце за намі на адлегласці 20 крокаў да самага Луура, і калі хто-небудзь убачыць нас, забіце яго». Д'Артаньян узяў сваю аголеную шпагу пад мышку і дазволіў герцагу і спадарні Банасье зрабіць 20 крокаў наперад, а затым рушыў услед за імі, гатовы выканаць указанні высакароднага і элегантнага міністра Карла I. На шчасце, у яго не было магчымасці прад'явіць герцагу доказ сваёй адданасці, і маладая жанчына з прыгожым міністрам бесперашкодна ўвайшлі ў Луур праз брамку Эшель. Што тычыцца Д'Артаньяна, той неадкладна адправіўся ў карчму Пом-дэ-Пен, дзе знайшоў Партоса і Араміса, якія чакалі яго. Не даючы ім ніякіх тлумачэнняў з нагоды трывогі з нязручнасцяў, якія ён прычыніў, ён сказаў, што ў адзіночку вырашыў справу, у якой, як яму на імгненне здалося, яму спатрэбілася б іх дапамога. А пакуль, захопленыя нашым апавяданнем, дамо нашым 3 сябрам вярнуцца кожнаму да сябе дадому і прасочым па звілінах Луура за герцагам Бекінгемам і яго спадарожніцай.